Каля 700 специалистов у жніўня распачалі работу ва установах аховы здароўя рэгіёна. Менавіта столькі ўрачоў былі размеркаваны пасля навучання ў ВНУ краіны. Аб гэтым паведаміў сёння журналістам намеснік начальніка галоўнага ўпраўлення аховы здароўя Гомельскага аблвыканкама Міхаіл Змушко. Падрабязнасці ў Дмітрыя Котава. Сёлета ва установы аховы здароўя абласнога цэнтра размеркавана амаль 100 спецыялістаў. Практычна ўсе яны – выпускнікі Гомельскага медыцынскага ўніверсітэта. Першае месца работы атрымалі ў паліклініках і службе медыцынскай дапамогі. Па-ранейшым запатрабаванымі застаюцца ўрачы агульнай практыкі, гінеколагі, хірургі і педыятры. Але гэта не стварае сур'ёзнай праблемы для галіны. Все консультативные приемы и нужды населения мы все-таки закрываем и решаем вопросы оперативно образом. Хочу сказать, что каждый год, в течение года, руководителями утверждается не менее 80-90 приказов о перезакреплении. То есть случается какая-то внештатная ситуация, и сразу же в оперативном порядке закрепляются для консультации в тех учреждениях, где эта помощь доступна и имеется на тот промежуток времени, который необходим. Са жніўня гэтага года ў рэгіёне працу распачалі каля 700 медыцынскіх спецыялістаў з вышэйшай адукацыяй. Укамплектаванасць кадрамі 96%. Гэтага дастаткова, каб у поўнай меры аказваць кваліфікаваную медыцынскую дапамогу насельніцтву. Спосабаў шмат. Да прыкладу, тэлемедыцынскае кансультіраванне. Сёлета ім скарысталіся каля 1000 жыхароў Гомельшчыны. Распаўсюджаны і выязныя прыёмы спецыялістаў абласных устаноў у раённых цэнтрах. Адбываецца таксама паэтапны пераход на аказанне первічнай медицинской допомоги урачами агульной практики. Зараз их доля больше за 85%, а в наступном годе она повинна повыситься до 100%. Врач общей практики – это многопрофильный специалист, наряду с терапевтической и педиатрической помощью оказывает помощь по наиболее часто встречающейся патологии – это хирургической, акушерской, гинекологической, эндокринологической, неврологической. И именно врачи общей практики позволят, скажем так, улучшить доступность и качество оказания медицинской помощи на местах. Важное пытание у работе областной медицины – замацавання молодых специалистов. 4 из 5 после 2-годовой отпрацовки застаются на своих местах. Причины у тех, кто съезжая, самые разные. Наибольш популярные – измена семейного становища и жилевое пытание. У регионе давно існуе практика выделения кватер и местов у интернате. Зараз так само разглядается пытание об унесении у коллективные договоры медицинских установ изменений. Згодна якому, тыя, хто здымае жыллё, змогуць разлічваць на выплаты ад 1 до 5 базавых велічыняў. Дмітрый Котаў, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.